Можам, Добрый так? вечер. Вітаю, сябры. Выбачайце, калі ласка, за тэхнічныя складанасці, якія прыйшлі касяком, але не перашкодзяць сёння нашаму дыялогу з прыўкраснай перакладчыцай Марыяй Пушкінай, якую прашу любіць, шанаваць, глядзець і уважліва слухаць, як і мяне яе сціплага мадэратара Андрэя Хадановича. А займацца мы будзем, як заўсёды, будаваннем мастоў, разбурэннем усяго, што перашкаджае ў узаемаразуменні паміж Беларуссю і Польшчай, нашымі культурамі. Гаворым пра польскую культавую прозу сёння, яе пераклад і яе выданне па-беларуску. Мы скарысталіся на тым, што палякі называюць квадранс акадэміцкі, у Беларусі 8 гадзін і 15 хвілін, у Польшчы 6 гадзін і 15 хвілін, а паміж гэтымі палюсамі санаторый пад клепсідрай і перадача, якая сёння называецца «Ламбард ілюзій», называецца по назве культавого апавядання Марка Гласкі. Гаворым пра класіка польскай літаратуры другой паловы 20-го стагоддзя, вельмі сучаснага, вельмі вострага, творцу, які зрызаў вуглы, знаходзіў найкарацейшую траекторыю да псіхікі, да сэрца, да розуму чытача, абуджаў у ёй трыгеры, уваходзіў незабыўна ў свет сучасных праблем. Сёння будем разбирацца, што з Марка Гласкі засталося ў гісторыі польскай літаратуры, у гісторыі такой з'явы, як ПРЛ, ПНР, а што і сёння найжывейшае за ўсё жывое. Вось жа, на вокладцы, у анатацыі гэтай прыўкраснай кніжкі з выдавецтва Логвінава, а гэта, між іншага, першае беларускае выданне, лепей позна, чым ніколі, і хай гэта будзе першай ластаўкай, якая зробіць і вясну, і лета, і круглы год Гласкі і чытачоў. Вось жа, у анатацыі кнігі напісана: Марек Гласка, гады жыцця 34-69, бачыце самі, 35 гадоў, жыў хутка, памёр маладым, рок-н-рольная класіка жанру, бунтар, легенда, аўтар забаронены ў Польшчы на дзесяцігоддзе. Апавяданні сталі голасам пакалення 50-х, моладзі, расчараванай пасляваенным светам, душнай рэчаіснасцю Польскай Народнай Рэспублікі. Героі Гласкі кахаюць, працуюць, змагаюцца за сэнс у бязлітасных абставінах, губляюць надзею, п'юць і мрояць, і не чакаюць шкадавання. Гэта літаратура, напісаная з агнём і на нервах, перакладзеная на дзесяткі моваў свету, экранізаваная вялікімі рэжысёрамі. Проза Гласкі дагэтуль чытаецца як выклік. І яшчэ, на задніку беларускага выдання чытаем папярэджанне. У кнізе прысутнічаюць сцэны гвалту, апісанне алкагольнай залежнасці і ненарматыўная лексіка. Спадзяёмся, ні чытачоў, ні чытачак гэта не адпалохае, але і зацікавіць не толькі гэтае у сённяшняй размове. Вось, мацёрая перакладчыца польскай драматургіі, польскай прозы Марыя Пушкіна, моя суразмоўніца, сённяшняя перакладчыца Гласкі. Я буду закидывать нейкія пытанні, можа быць і Марыя таксама, можа быць, мы разам запытаемся у Гласкі. Спадзяемся, што наш дыялог ператворыцца ў палілог, бо вы, шаноўныя гледачы, гледачкі, сябры, сяброўкі, будзеце нам пытанні у чаціку паадкідваць, а мы будзем па меры сіл на гэта адказваць. Марыя, вось жа, Польшча канца 50-х, пачатку 60-х, некаторыя казалі самы вясёлы сацыялістычны барак, некаторыя казалі самы элегантны, выкшталцоны барак. Колькі тут весёлага, колькі тут барачна.
Смерть Сталина отбывается адліга уже польская 56 года за на ўздагон зусім кепскаму Беруту прыходзіць такі сабе ні рыбы, ні мяса гамулка, з'яўляецца адносная свабода, з'яўляюцца мастацкія прарывы. Як табе, як паланістцы прафесійнай, гэтая эпоха бачыцца, і ці выпадковае тут з'яўленне Глазкі? Бачухна, ну, дзякуй за пытанне. Доўгае. Я б хацела сказаць, што это такі, ну, у мяне нейкая вымалёўваецца профіль, такі ўжо другі бэдбой польскай літаратуры, бо Сяргей Пісэцкі быў бэдбоем свайго часу, а это такі бэдбой пасляваеннай генерацыі. І мне здаецца, канешне, што самае галоўнае, што вызначыла эту эпоху, і вызначыла акурат прозу Глазкі ў гэтай эпосе, это наступствы другой сусветнай вайны. То бок барак быў вясёлы насуперак гэтаму, але і фон, і кантэкст, і тая галоўная траўма, якая была вынесена і паўплывала на пісьмо Глазкі, гэта менавіта другая сусветная вайна. Ён сам казаў пра сябе, то ён казаў, што я прадукт свайго часу, вайны, голаду і тэрору. І это такая не поза, можа быць, не імідж бунтара, тое, што ён бачыў вакол, цалкам укладалася у гэтае вызначэнне. Вырас у рэальнасці, дзе смерць, страта і гвалт, вось гэты трыгер-ворнінг ззаду, это была штодзённасць. Ён сам казаў, што ён як бы не мог апісваць тое, што не бачыў, можа быць, тут і была поза, але той факт, што большасць яго герояў не бачаць іншага канца, чым смерць, нейкае адмаўленне ад суіснавання з грамадствам ці турма, гэта праўда, это можна вычытаць у сюжэтах гэтых апавяданняў, але можна іх таксама і можна, ну, як бы не адчайвацца, а пачытаць іх усе, і там ёсць і светлыя моманты таксама. І вясёлыя, і нейкія такія вельмі характарыстычныя малюнкі этой эпохі, якія, ну, выклікаюць розныя ўспаміны, у тым ліку і таго, як выглядала эта эпоха ў нашых шыротах. В прынцыпе, у тым жа кірунку, думаю, калі ацэньваю эпоху, з аднаго боку наступствы вайны, але і канец Вялікай вайны. Прапаганда, канешне, прысабечыла сабе гэтае постваеннае аптымістычнае будаўніцтва. Большасць закідаў, якія казалі крытыкі, выказвалі Глазку, наколькі памятаю, гэта беспрасветны пессимизм на фоне оптимизму эпохи, але і большасць компліментаў, якія выказваліся Глазку у тым самым. Толькі пессимизм можна, напрыклад, назваць пошукам праўды, зрываннем масак, абмінаннем цэнзуры і, што горшае, аўтацэнзуры, самацэнзуры. Ён сапраўды умеў зрызаць вуглы, трапляць у асяродкавіну нейкую самую, асяродак нерваў, трыгераў цэлага пакалення. Яго вельмі хутка назвалі голасам пакалення пасля некалькіх першых апублікаваных апавяданняў. Хлопчык, які не скончыў толкам, не атрымаў ніводнай адукацыі. У школе вучыўся з праблемамі, прычым са здольнасцямі было ўсё ў парадку, але стала парушаў дысцыпліну, наколькі я помню, нават рабіў дэмаралізацыйны нейкі амаральны уплыў на сваіх навучэнцаў. Калі не рабіў, то потым, бачна, перапынюваўся, калі не рабіў такога ўплыву, то потым намагаўся расказаць, што зрабіў. Вельмі хацелася. Інакш кажучы, да ўсяго гэтага чалавек, які не проста стаў легендай, але сам актыўна ўдзельнічаў у тварэнні сваёй легенды, пісьменнік, містыфікатар. І, відаць, сёння, калі мы глядзім на жыццё Глазкі праз прызму эмігранцкай яго прозы, нібыта аўтабіяграфічнай, а іншыя скажуць, псевдоаўтабіяграфічнай прозы маладой, прыўкраснай 20-гадовай, так, пенькамі
20-летнюю. Я калісьці ў хуліганскім настроі сабе пераклаў клёвыя 20-гадовыя, адпаведна адно кніжку аднаго з каханняў Хласкі Агнешкі Асецкай, якая наўздагон сваю псеўдааўтабіяграфію напісала, шпэтны 40-летні перакладаю для сябе фігуровыя з 40 гадоў. Будем разбираться. Пенькным альбо шпэтным быў наш герой. Відавочна абставіны дзяцінства робіць пісьменніка шчаслівае, нешчаслівае дзяцінства. Нешчаслівае дзяцінства Хемінгуэй, відаць, Бог і настаўнік Гласкі лічыў умовай фармавання сапраўднага таленту. 16 год, далей не вучыцца, працуе кіроўцам у не зусім, як бы я сказаў, у стрэмных часам абставінах, працуе кіроўцам так, што на 2 месяцы у зняволенне трапляе за парушэнне сацыялістычнай дысцыпліны, штрышок, але адначасова знаходзіць як бы абвесткі, знаходзіць кантакт з літаратурнымі мэтрамі, Ігор Неверлі, некаторыя іншыя, уступае ў саюз пісьменнікаў, пазычае друкавальную машынку. Увогуле, Гласка і друкавальная машынка кружаць такія легенды. Потым Агнешка Асецка будзе выстукваць вершы на друкавальнай машынцы, якая ёй ад Гласкі засталося. Эксцэнтрычная мама. Мама, якая рана разводится, мама, якая цягне сына ў часы вайны, мама, якая працуе у садавіной гароднінай кіоску, здаецца, у ваенны час, але разам з тым з процьмай гуманітарных амбіцый, тым яшчэ характарам, які ўплыў на юнага і ўжо не зусім юнага Гласку зрабіла пані Марыя. Мне здаецца, это вельмі цікавае пытанне. Я глядзела некалькі дакументальных матэрыялаў з яго мамай, і фотаздымкі таксама, і на фотаздымках ён ёсць у інтэрнэце, можна проста пагугліць Марак Гласка з мамай, яны стаяць, у іх абсалютна аднолькавы позірк, а ў Марка Гласкі позірк такі, калі паглядзець гэты фотаздымак, то бачна, што ён заўжды вельмі насуплены, і ў такі агульны выгляд такі, нібы гэты свет вакол крыху смярдзіць, такое как бы. І звычайна ёсць цыгаретка. І вось на гэтым фотаздымку з мамай яны абое глядзяць такім самым позіркам. І мама як бы глядзіць на гэты свет, хто тут яшчэ хоча пакрыўдзіць маю птушачку. І мама расказвае абсалютна фантастычныя гісторыі ўжо яна як бы дае інтэрв'ю пасля таго, як Марак памёр, а мама як бы, на жаль, мама сутыкнулася з найгоршым, што можа трапіцца маці. Яна хавала свайго сына, яна паклала яму надмагільную пліту, на якой напісана «Жыў каротка», а ўсе ад яго адвярнуліся. І мама расказвае, што ў дзяцінстве ён быў вельмі лагодным хлопчыкам, вельмі любіў маму, і калі я хтосьці крыўдзіў, казаў: «Адыдзі, гэта мая прыватная мама, я сам сабе гэтую маму выбраў». А потым, калі хтосьці яму расказаў, што мама памрэ, ён проста ў слязах прыбег да мамы са словамі: «Мама, як так, ты не можаш». Мама кажа: «Слухай, ты пакуль маленькі, ты падрасцеш большым хлопчыкам, потым станеш падлеткам, маладзёнам, мужчынам, ажэнішся, у цябе будуць дзеці, магчыма, будуць унукі. І вось калі ты будзеш ужо старым чалавекам, з унукамі, дзецьмі, жонкай, тады, магчыма, я і памру». І мама расказвае, што, значыць, Гласка выбухнуў плачам, у яго цяклі слёзы, проста ліліся па шчоках, і ён пытаў: «Мама, але як ты кінеш мяне такога старэнькага, зусім сіратою?» І вось эта сувязь з мамай, мне здаецца, якой ён пераадольваў усё жыццё. Ён пісаў ёй лісты, у якіх у 15 гадоў, калі сыходзіў з дома, ён пісаў, што: «Мама, калі ты зараз да мяне не прыедзеш, я штосьці з сабой зраблю». Альбо потым ён з'язджаў, і нейкі час яны не падтрымлівалі кантакты. І ўвесь час это такое нейкае вельмі моцнае, вельмі напружанае, асабліва калі ўлічваць яго ваеннае дзяцінства і тое, праз што яны з мамай прайшлі пры канцы вайны.
Дякуй. Думаю, адразу некалькіх хвосцікаў, за якія хочацца пацягнуць, выбіраю дорожку нашай далейшай размовы. Можа быць, все-таки пра гэты зборнік скажам, які называецца дакладна так, як і першы беларускі зборнік Гласкі называецца дакладна так, як першы польскі зборнік Гласкі. Прайшло шмат гадоў між іх выхадамі, але гэта не зусім той самы зборнік. І той, і гэты названы па адным вельмі важным апавяданні «Першы крок у мурах» ці «Першы крок у аблоках». І ў тым, і ў гэтым ёсць як бы адно вялікае апавяданне, амаль аповесць, петля і шэраг стузін кароткіх, віртуозных, лаканічных, генрыўскіх такіх апавяданняў, але некалькіх апавяданняў тых часоў у беларускім выданні няма. Затое ёсць некалькі пазнейшых апавяданняў, якія тры, здаецца, апошнія месцы займаюць у кнізе пасля петлі. Можа быць, захочаш адказаць, чаму сённяшні беларускі дэбютант Гласка крышачку інакш? Што не захацелася там, ці не змаглося, ці не прыняла душа і не пераклалася, і чаму? З аднаго боку, а з другога, чаму кніжка заканчваецца інакш, гэтымі новымі, пазнейшымі? Прывітанне ў 50-е з 60-х. Па-першае, конечно, дзякуй выдавецтву, з якім мы дамовіліся, што мы можам як бы супольна фарміраваць тыя апавяданні, якія ўвойдуць. Канешне, хацелася назваць кніжку так, як называўся той зборнік, які даў зборнік, які даў Гласку ўсё, гэтую сусветную славу, гэтую спрачыніўся да этой легенды. Это вельмі пяшчотная назва, якая, ў прынцыпе, кантрастуе са зместам апавядання, якое носіць такую назву. Это вельмі штосьці романтычнае, добрае, апавяданне такім, вельмі Само ёсць, але... апавяданне, дарэчы, далёкае ад пяшчотнасці. Так, менавіта так і выглядае. Тыя апавяданні не ўвайшлі, вы, Андрэй Валерьевич, вельмі правільна сказалі, штосьці у мяне не паднялася рука перакласці. Ёсць некалькі вельмі жорсткіх апавяданняў з вельмі жорсткім паваротам сюжэта, якія Гласка перапісваў, нейкі час яны ў яго ў розных варыянтах з'яўляліся. І гэта, калі это разглядаць, у самім зборніку «Першы крок у аблоках» ёсць рэчы, якія вельмі назіральныя, вельмі трапныя, якія даюць надзею. І мне хацелася, каб такія апавяданні былі, а тое, што ўвойдзе такога жорсткага і безнадзейнага, ужо дабіць тым, што было зробленае ў 60-ю. Першую чаргу это апавяданне самае апошняе, мне здаецца, адно з самых жорсткіх апавяданняў зборніка «Месяц маці Божай». І да яго яшчэ такі масток — это два апавяданні, якія мне хацелася падабраць так, каб там прасочвалася крыху такая сюжэтная лінія, бо пятля непрыхільнасці, а проста пятля Гласкі заканчваецца... Можна спойлерыць ці не трэба спойлерыць? Заканчваецца пэўным чынам, і наступнае апавяданне як бы падхоплівае эту нітачку, што там за этой сцяной, хаця здаецца, што там ужо нічога быць не павінна. І яно вось так крыху пераходзіць. І потым наступнае пасля яго апавяданне таксама як бы расказвае, што далей, хаця кожнае заканчваецца там, дзе здаецца ўжо мяжа і нічога не бывае далей. То бок это такая візія свету паводле Марка Гласкі, але як бы пацягнутая і разгорнутая. Што ж, цягнуў за гэтую нітачку па ўступе пра прыўкрасную Польшчу канца 50-х. Ты ўжо пачала матыў, як бы, ці можна вярнуцца з вялікай, але страшнай, жахлівай вайны. Сацыялістычная прапаганда казала, што так, што народ пераможца, што ў гэтым гарніле паўсталі новыя людзі будучыні, і вось яны гэтую будучыню будуюць.
быць. З іншага боку, блізкія нам прыклады беларускай ваеннай прозы ці репортажи фикшн Светланы Алексеевич, цинковые хлопчики, говорят, что человек не может вернуться с войны, и он вертается с травмами, он вертается инвалидом, и он вертается, перш за ўсё, з неадекватными реакциями, не до конца придатными для мирного жыцця. Вядомы такі анекдот, калі можна жорсткую, зусім невеселую рэч назваць анекдотам, апокрыф про глазку. У нейкай міжнароднай кампаніі адзін італьянскі дзеяч, паставіўшы пад сумнеў Голокост, дазволіў сабе такую рытарычную фігуру. Але ж нельга просто так ні за што знішчыць 6 мільёнаў. І дадаў, подумайте про гэта. Глазка, які быў не толькі Дон Жуанам, Бон Віванам, але яшчэ і боксам не грэбаву, адразу засадзіў з усіх сіл з шкодай для здароўя гэтаму італьянцу, заваліў яго і суправадзіў сваім афарызмам. Але ж нельга просто так ні за што пабіць морду чалавеку. Таксама зрабіў паузу і дадаў, подумайте про гэта. Вось жа, другая сусветная як триггер. Военные мины, якія натыканы у творчасці глазкі. Як і дзе яны выбухаюць у ягоных ранніх апавяданнях. Мне здаецца, перш за ўсё яны выбухаюць у наратары, у апавядальніку, і это бачна ледзь не ў кожным апавяданні. Самы, напэўна, такі моцны, але сканцэнтраваны выбух — это апавяданне «Салдаты», апавяданне «Месяц Маці Божай». Просто адразу бачна. Прычым бачна, наколькі это для самого Глазкі это такая пессімістычная, але фаталістычная структура. Это просты працяг такого вайсковага досведу, ваеннага досведу, того, што ён бачыў, того, праз што прайшоў, як проста сведка, як маленькае дзіця. Любое жыццё можа раптам абваліцца, любы дом можа знікнуць цалкам з аблічча зямлі, няма нечага такога ўстойліва, за што ён бы мог зачапіцца. І разам з тым для яго, мне здаецца, можа быць, што для Глазкі, для яго герояў такі шанец адчуць, што яны ўсё яшчэ жывыя, адчуць чалавечнасць, падысці да гэтай мяжы, чуць нейкі канкрэтны боль. І праз такія моманты яны адчуваюць пасля вайны, пасля досведу это траўматычна, адчуваюць сябе чалавекам. Яшчэ цікавы момант, бо гэты вось фрагмент пра італьянца паходзіць з кніжкі «Пенькні 20-летні», клёвая 20гадовая, буду так заўжды цяпер казаць. І гэта як бы аўтабіяграфія, але з іншага боку такая як бы псеўдааўтабіяграфія, бо там ёсць абсалютна... Інакш кажучы, можа быць, Голокост не італьянец, а сам Глазка адмаўляў, а пабіў Глазку італьянец, напраўду, але пісьменніку ніхто не перашкаджае зрабіць літаратуры, што ён робіць. Мне цяжка ўявіць, як у іх там справа выглядала, асабліва калі прачытаць «Пятлю», і прыкладна вось у такім духу, як размова ў бары пад Арлом у «Пятлі», адбывалася іх размова з італьянцам, то я, конечно, уяўляю, што там магло быць што заўгодна. Але напраўду это ключавы досвед, як мне здаецца, для прозы Глазкі, менавіта вайна. І я думаю, што ён вельмі востра рэагаваў на такія тэмы. Я прапаную якраз кіравацца тымі двума апавяданнямі, якія ты слушна тут вылучыла. Прычым між імі як бы праходзіць ватерлінія. Апавяданне «Салдат» тое, што можа сказаць пісьменнік у сацыялістычнай Польшчы і што можа сказаць па свежых следах. Мне здаецца, блізкасць неймаверная да найлепшай беларускай, скажем, поствоенной прозы. А тое, што адбываецца ў «Месяцы Маці Божай», напрыканцы твайго зборніка, тваім зборнікам, вот і укладальніца канцэпцыі даваць, гэтага ўжо не магло быць у Польшчы, гэта мог прынцыпова напісаць эмігрант з іншага берага Европы, а то і Амерыкі ці Ізраіля, бо Глазку пасля 58-го мотала і па гідройцаўскім мезон Лафіце возила,
падзіла і па Нямецчыне, якую ён дзеліў з сваёй жонкай, акторкай Соняй Цыман, і па Ізраілі, дзе ён спрабаваў жыць і пусціць карані і меў непростую гісторыю кахання з Эстер, і Злучаныя Штаты, дзе з ім здараліся удачы і трагедыі жахлівыя. Але ўсё гэта не сацыялістычная Польшча. Вось жа гісторыя, якая магла быць быкаўскай. Я некалькі радочкаў з салдат прачытаю, і мы адразу побачым падставовую, можна сказаць, такую фундаментальную стратэгію класкі. Закінуць вуду ілюзій, прымусіць чытача ў гэтыя ілюзіі поверыць, а потым размазаць яго аб бетонную падлогу проста сеансам выкрывання дэфармацыі гэтых ілюзій, гэтай роспачы. Жанчына, якая чакала свайго салдата з вайны, і наяўная рэальнасць, калі ён вяртаецца, як марылася пра шчасце, і як адбываецца направа, як яна сабе гэта ўяўляе. Ці вернецца ён, ці цэлы, жывы і здаровы, цытую ў перакладзе Марыі Пушкінай, маёй соразмоўніцы. Пад ейным акном, на падворку, дзень пры дні хлопцы гулялі ў вайнушку. Іх тонкія галасы абуджалі ў ёй ненавісць. Яны мелі драўляныя аўтаматы, драўляныя шаблі і папяровыя шапкі. Калі аднойчы яна заўважыла, што дзеці гуляюцца ў расстрэл габрэяў, увага, гэтага ў беларускай тагачаснай літаратуры быць не магло. Все-таки, да? Калі дзеці гуляюцца ў расстрэл габрэяў, яна паклялася сабе, што як толькі ён вернецца, яны назаўжды пакінуць дом, дзе яна чакала яго. І далей. Яны бачаць млын на фоне жытоў, да, на фоне незжатага хлебу. Бачыш, мне згадваецца гісторыя, якую расказаў мне адзін салдат. Это ён. Справа была яшчэ ў 1939. Немцы наступалі, іх было вельмі шмат. Нашы адступалі ў бок лесу. Раптам адтуль вылезлі два танкі і адрэзалі нашу дарогу. Тады гэты мужик, які мне гэта расказаў, разам з некалькімі іншымі схаваўся на такім млыне. І адтуль яны пастрэльвалі з кулямётаў. Пастрэльвалі з кулямётаў. Тая яшчэ зноўку не зусім беларуская стылістыка, правда? А тут на памлыне грым, нікому нічога не зрабілася, толькі вочы заклеіла мукой. Потым яны ўцякалі на ўслед пад агнём, і ўяві сабе, усе выйшлі цэлы. Той салдат сказаў мне, што ніколі больш не возьме ў рот ані кавалка хлеба. Нічога, хоць крыху пахне мукою. Яна паднялася на самы высокі пагорак. Удалечыні застаўся горад. Цяпер, калі сонца сядала, счарнелая дахоўка дамоў здавалася залатой. Блізкалі вежы касцёл. Насалоджвайце апошнюю ілюзію нам. Сцелюць, але спаць будзе вельмі жорстка. Блізкалі вежы касцёлу і магутным святлом разлівалася ззянне над купалам адзінай у горадзе царквы. Над далёкім лесам ужо цямнела неба, унізе цякла рака, а з палёў уздымаліся вільготныя пасмы тумана. Ваколіца была прыгожая. Гучней і вальней спявалі птушкі. Паветра шырэй напаўняла лёгкія. Жанчына сказала: «Тут мы поставим наш дом». А вот цяпер што адказвае на гэта ідылічнае салдат, які вярнуўся з вайны? О, халера, халера, падумай толькі, як адсюль цудоўна абараняцца. Тут хопіць 3 станковых кулямётаў, пары гранатамётаў. Нічога больш не патрэбна. Можна абараняцца некалькі тыдняў. Допустим, мы отбиваем наступление з лесу. Не, у роспачы ускрыкнула жанчына. Не. Ось такі варыянт вяртання з вайны паводле Марка Гласкі. Можа быць, перакінем масток у 62 год. Што немагчымае
да эміграцыі з'яўляецца у тэме, у інтанацыях, у асэнсаванні войны не толькі на фронте, але і ў тыле. Увага, гераічнае польскае падполле, да, пра якое доўгія гады нельга было ніводнага слова сказаць, проста яго не было. А потым як бы адбылася адназначная гераізацыя. Ні туды, ні сюды, по-моему, ласка блізка не трапляе. Ну так, ён выбраў, мне здаецца, самую балючую кропку, якую можна было ўдарыць у той краіне, з якой ён з'ехаў, і зрабіў это вельмі паспяхова. Гэта быў разлічаны, тонкі, вывераны ўдар. Ну, это вельмі моцнае апавяданне, але так як бы але мне здавалася, што вось перад ім патрэбны триггер-ворнінг. Ну, штосьці з нашага свету, бо, канешне, калі з нашага свету глядзець на апавяданні гласкі, часта патрэбнае штосьці, што мы цяпер імкнемся трымаць ад сябе далей. Наш блізкі земляк і амаль сваяк Рома Кацов, які з часам ператварыўся у Францыі у геніяльнага пісьменніка Ромена Гары, вельмі блізкую тэму, але нашмат лагодней, чым ласка падымае. Ёсць роман «Папяровыя змеі», дзе праходзіць... Гэта той самы герой, які дзеля каханай дзяўчыны галёшу быў гатовы з'есці, якому стаіць у Вільні цяпер помнік, але гаворка пра гераіню, якая вырасла і спала з немцамі. А потым, так бы мовіць, антыфашысты чамусьці пачынаюць помсціць самым бездапаможным, самым слабым. Тыя самыя калабаранты, якія гандляваліся, якія рабілі сумнеўныя бізнесы з акупантамі, потым гатовыя мазаць ёй браму, абстрыгаць яе валасы і ўсякім вытанчаным чынам, вытанчаным, безумоўна, іранізуем, жахлівым, не прыйшло ў галаву нармальнаму чалавеку, помсціць і зводзіць рахункі. Я, безумоўна, ані ў мэтах спойлеру, ані каб не траўмаваць вас, шаноўныя чытачы, чытачкі, праз інтэрнэт, буду сюжэтныя павароты расказваць, але некалькі радкоў, некалькі словаў, якія гавораць гэтым высакародным партызанам, якія ў нас на вачах у карнікаў ператвараюцца, да, выносячы прысуд, асуджаючы за каханне, прывітанне тым, хто прачытаў і хто яшчэ не прачытаў Соньку Ігнацыя Карповіча. Ёсць кропкі дачынення з гласка. Дык вось. «Распранайся», – сказаў дзяўчыне той, які назваўся камандзірам. Цалкам. Далей яна на сваёй хвалі як бы не тое, каб выхоўвае, позна выхоўваць людзей, але рэфлексуе, як бы збоку назірае за тым, што з ёй самой праз хвіліну здарыцца. «Гэта таму, што вы яшчэ не сталі мужчынамі», – сказала яна. «Таму, што вы яшчэ нічога не разумееце. Гэта таму, што вы яшчэ нічога не разумееце і нават не ведаеце, як гэта, калі мужчыну кахаюць. І тады важна толькі тое, што ён мужчына, толькі мужчына, а не мундзір, які ён носіць. А вы проста дзеці, якім далі пагуляць са зброяй, перш чым яны загінуць. І вы не можаце ведаць пра тое, што цяпер, калі ідзе вайна, каханне каштоўнейшае, чым каліковіча яшчэ. Любое каханне». Думаю, што і сёння нашы сучаснікі даюць неадназначныя розныя адказы на гэтае пытанне, але цалкам з табой згодны, што ласка беспамылкова ў самы магчыма балючы пункт пацэліў і у сэнсе меціў і пацэліў.
ці не пагаіць нам наши травмы алкоголем, хоть Не, сумневный лек, двусечный, я но не- баюда вострый это алкоголь. Найбольшае апавяданне, якое ты пераклала, такое структура утваральная ў кнізе, называется «Петля», прывітанне польскім слоўнікам. У слове «петля» крышачку больш сэнсаў непазбежна па-польску, чым у беларускай, праўда ж? Петля гэта і канцевая трамвая, ось ён паверне і поедзе назад, і па ходзе герой там чапляецца за нейкі трамвай. Что там яшчэ з петлёй можна выдумаць. Але, канешне, пра галоўны сэнс мы казаць не будзем, каб не спойлерыць, мы толькі Мы намекаем. можем перадаць проста прывітанне прыхільнікам гурта «Петля прыхільнасці», Напрыклад, бо тут это петля непрыхільнасці. сказаўшы Іллю так, што завязаць з музыкай яшчэ складаней, чым завязаць з алкоголем галоўнаму героі, каб ён вяртаўся, конечно, да беларускіх гледачоў і слухачоў нават не спрабаваў. 2 по 100, толькі хутка, бо нам у школу трэба. Одна з рэплік, якая десяткі, я думаю, рэплік разышліся на мемы у тагачаснай Польшчы пасля гэтага 100-старонкавага апавядання. Даследчыкі кажуць на мяжы літаратуры і ўсяго іншага, што гэта адно з наймацнейшых мастацкіх даследаванняў алкагольнай залежнасці, спробы пераадолець яе. А з іншага боку, гэта пераход мяжы літаратуры ў суседняе мастацтва, бо яшчэ ў вельмі маладога Гласкі здарыўся такі поспех, што ён як бы ў свае там неполныя 25 не толькі стрэляў апавяданням, але і зрабіўся сцэнарыстам, суаўтарам, і неабыякому калегу таксама даў пуцёўку у жыццё. Культавому, вельмі адмысловому, не падобнаму ні на каго Войцеху Хасу, які потым шмат геніяльных рэчаў у польскім кіно зрабіў. Вось яны робяць сцэнар і выходзіць фільм. Таксама дзівосы, як далёка зайшла польская адліга, што гэта проста ў 58-м дазволілі паставіць, і яно выйшла. З неабыкім у галоўнай ролі таксама актор з чэшска-польскага паходжання з не да канца польскім прозвішчам, Густаў Галоўбек, гэтага Кубу увасобіў. Хто ён, гэты Куба? І хто ён у сваёй літаратурнай і кінематаграфічнай іпастасі, як ты яго бачыш? Ну, па-першае, конечно, варта сказаць, што Марек Гласка, поўнае яго імя Марек Якуб Гласка. Якуб гэта імя, якое яму далі пры хрышчэнні. Якуб гэта поўная форма імені Куба. Таму гэта, мне здаецца, это агульна прынята таксама, што гэта гісторыя самога Гласкі. Пахатоў гэта вельмі падрабязнае, гэта дэталёвае апісанне таго, праз што праходзіць чалавек у алкагольнай залежнасці з усімі тымі дробнымі хітрыкамі, тымі кампрамісамі, на якія ён імкнецца пайсці сам з сабой, праз якія прайшоў Гласка. Это сведчылі, акрамя таго, яго шматразовыя побыты ў розных клініках па ўсім свеце, там, дзе ён жыў ўжо пасля эміграцыі, ён лекаваўся ў розных клініках. Але калі цяпер казаць пра 56-й год, калі выходзіць гэтае апавяданне, Тадеуш Канвіцкі у календары кліпсідры згадвае, раз мы пад кліпсідрай, то згадаем яшчэ одну кліпсідру, згадвае гісторыю, як Марек Гласка з'явіўся у доме адпачынку пісьменніка, напэўна, ён з'явіўся на ганку, ён быў увесь у слязах, і калі яго пачалі распытваць, што здарылася, Гласка сказаў, што яго памерла дачка. Яго пачалі суцяшаць, побач з ім пачалі ствараць атмасферу нейкую цішыні, проста каб ніхто яму не перашкаджаў быць у гэтым горы. І Канвіцкі расказвае, што ён падышоў да яго, ён бачыў гэтыя вочы працятыя смуткам, працятыя тугой, ён абсалютна пранікся, але яны сустрэліся поглядамі, і Канвіцкі піша, што мы зразумелі адзін аднаго, бо
Канвіцкі ведаў іх ласка, сам ведаў, што не было ніколі дзяцей. І падобны эпізод ёсць таксама акурат у пятлі, калі чалавек у алкагольнай залежнасці вырашае, чым апраўдаць свае хамскія паводзіны, і ён вырашае, што ён скажа, і ён вельмі доўга перабірае ў галаве, каго з са сваякоў выбраць, хто ў яго памёр, каб апраўдаць гэтыя паводзіны. А крыху пазней, там дзесьці так старонак праз 20 ужо ёсць наступная стадыя менавіта гэтай фазы, калі у выцвярэзніку іншы чалавек як бы расказвае пра тое, што як бы міліцыянты яму гавораць, што смерць каханых блізнятаў ён адпіваў на тым тыдні, на гэтым тыдні нам патрэбна штосьці іншае. І ну, калі чытаць біяграфіі Гласка, напэўна, адна з самых такіх падрабязных гэта напісаная Анджэем Чыжэўскім, гэта яго стрыечны брат, з якім яны як бы у дзяцінстве правялі шмат часу разам, які добра ведаў яго сям'ю, добра ведаў маму. І Чыжэўскі спрабуе так крыху абдзерці гэты паспрабаваць расказаць, адкуль гэта ўсё ўзялося, што як і адкуль, але таксама бачна, колькі ва ўсім гэтым было праўды. Называецца, дарэчы, «Клёвы 20гадовы». Пенькны 20-летні. Дзякуй. Ну і яшчэ, перш чым мы ўсё-такі крышачку пачытаем, я упэўнены, бо якая ж прэзентацыя кнігі, ці афлайнавая, ці онлайнавая, без чытання, але не магу пра яшчэ адзін дарослы, вельмі дарослы матыў у Гласкі, у юнага Гласкі не запытацца. Калі паводле апавядання ці маленькай аповесці «Восьмы дзень тыдня» яшчэ адзін польскі мэтр Александр Форт здымаў фільм, міжнародны фільм, польска-нямецкі, польска-ФРГшны, з Збігневам Цыбульскім, культавым у мужчынскай ролі, з згаданай уже Соняй Цыман у жаночай. Гласку, суаўтару, дарэчы, сцэнара, фільм і спадабаўся, і не спадабаўся, і прэтэнзіі ён пэўныя выказаў. Маўляў, яму вілося пра ідэальныя пошукі кахання ва ўмовах немагчымасці здзяйснення гэтага кахання, а Александр Форт, маўляў, намаляваў трагедыю, дзе людзям не хапае 4 квадратных метраў, каб патрахацца. Трахацца можна дзе заўгодна, выбухнуў як бы Гласка, кажучы пра гэта. Але, канешне, мяне цікавіць увогуле, наколькі паслядоўна праз апавяданне раз-пораз, як матыў праходзіць матыў гэтага бяздомнага кахання. Юная пара, якой і так, і гэтак нідзе свет не прымае і не знаходзіцца гэтага гнездзейка, гэтага месца для кахання, як гэта ўсё нетульна, які навокал свет, якія навокал людзі варожыя да гэтага, як яно так складаецца. Можа быць, крышачку раскажаш пра апавяданне табой перакладзенае яшчэ раней, чым, можа быць, калі-небудзь і 8 дзень тыдня з'явіцца па-беларуску. А тваю кніжку як бы упрыгожвае першы крок у аблок. Пра што? Мне здаецца, што это, конечно, ўсё-такі праблема пасляваеннай рэальнасці, вяліка разбуранага горада, дзе проста няма дзе маладым людзям знайсці сабе нейкі куточак. Это, безумоўна, ёсць. Натуральна, што у самім Гласку это крыху злучалася з нейкім такім расчараваннем кахання, мне здаецца, але пра гэта ёсць таксама цудоўная гісторыя, бо я сёння крыху буду травіць гісторыі пра маму, бо мяне страшна ўразіла. Ёсць такая гісторыя пра тое, як калі споўнілася Марку Гласка 18 гадоў, ён сказаў маме, што ён знайшоў сабе абранніцу, і яны ажэняцца. Мама, справа вырашаная. І мама, як мудрая жанчына, я пераказваю ў пераказе Анджэя Чыжэўская, мама, як мудрая жанчына, сказала адзінае, што можна сказаць у такой сітуацыі, сказала: безумоўна, вядзі сюды, будзем знаёміцца.
Ён прывёў эту дзяўчыну, яны паехалі на нейкую маёўку разам, страшна сварыліся па дарозе, маладыя, маю на ўвазе, мама не прымала ўдзелу, але потым мама сказала: слухай, ну пазнаёміліся, ўсё класна, вы можете жаніцца, толькі калі ласка, у нас вось тут пакой з кухняй, а там мама, айчым, знайдзіце сабе жытло і жаніцеся. І мне здаецца, што это і Марак гласкае, кажуць, адразу моцна расхацеў. Магчыма, гэта таксама пакінула нейкі след. Магчыма, можа быць, у яго былі і больш жорсткія расчараванні ў каханні, але мне здаецца, што не так, канешне, дзіўна выглядаюць гэтыя маладыя людзі, якія цудоўна знайшлі сабе месца, дзе можна, як вось гэтая галерэя старых пердуноў, крыху Вот, за насельники района Маримон, да? так, это вот это мармонскія санацеры. Малішы, бо ў іх нават прозвішчы з апавядання ў апавяданне паўтараюцца. Мне здаецца, Гласка, які любіў назіраць за жыццём, он мог, ну, он проста спісваць і запісваць. Там можна ўжо прасачыць, хто чый швагер, хто што. І это, конечно, вельмі характарныя персанажы, вельмі гідкія. Вам будзе брыдка пра іх чытаць, яны мярзотныя. Вось. Добра прапісаныя, значыць. Дарэчы, мы анансавалі сярод тэзісаў нашага спаткання, бы чым абавязан польскі кінематограф. Мы згадалі 8-й дзень тыдня, мы згадалі петлю. Ёсць яшчэ і польская кароткаметражка па першым кроку у аблоках. Паглядзіце, вось гэты матыў старых людзей, якім прамінула ўласнае жыццё, і яны хочуць адпомсціць як бы іншым, якія спрабуюць сваё пражыць. За 12 хвілін, здаецца, вычерпальны абсолютно партрэт зроблены. Канешне, хочется цяпер, я уже раскатаў губу як чытач, мне хочется цяпер і 8-й дзень тыдня па-беларуску пачытаць. Ведаеце, бацюхна, што 8-й дзень тыдня пісаўся для Анджэя Вайды. І Анджэй Вайда стаяў я думаю, што стаяў над плячом у Гласкі, і ён проста сачыў, як ён піша. Потым у пэўны момант у Вайды былі нейкія свае справы, і ён кудысьці ці то адышоў, ці то адвярнуўся. І за гэты літаральны момант Гласка, ну, то бок умоўна, Гласка паспеў дапісаць і прадаць Форду. І Вайда, ёсць кавалачак інтэрв'ю на Ютубе, можна знайсці Вайды, які ён пра гэта так расказвае, ну, як бы, як ужо чалавек ва ўзросце, але бачна, што ён страшна расчараваны тым, што такое адбылося. Ну что ж, давай увенчаем прэзентацыю тым, што мусіць у ім быць, чытаннем тэксту. Усё, пра што мы казалі, так ці інакш, 1001 адценне чалавечай адзіноты. Праз яе здараецца ломка гэтых ілюзій. Праз адзіноту співаецца і гіне герой. Праз нейкую немагчымасць паразумення кахання заканчваецца садысцкімі звядзеннямі рахункаў напрыканцы кнігі. Але найчысцейшае, па-мойму, увасабленне гэтай адзіноты кароткае апавяданне «Ліст», одно з першых у зборніку. Давай мы яго паслухаем. Это я зараз прапаноўваю глядачкам і гледачам. А ты, шаноўная, чытай. Перадайце мне кнігу, бацюхна, бо я адставіў. А вось адзін, глядзі, табе толькі вынь закладачкі з... Оп, дастала. Мяне ўжо няма. Добра. Тут не будзе ніякіх триггер-ворнінгаў. Это вельмі это сумнае, але добрае апавяданне. Мне здаецца, у беларускай літаратуры такое мог бы Міхась Стральцоў напісаць. Ну. Так што запарвайце гарбату, калі вы развешваеце бялізну. Калі ставіце ваду на пельмешкі, это таксама самы час. Але з бялізнай асцярожна. Не вешайце бялізну пад сумнае апавяданне. Сёння нагадваюць дзень памяці Еўгенія Янішчыцы, розным такія рэчы заканчваюцца. Апавяданне ўсё-таки страшна сумна.
Лепш Ліст. цёплае запарыць, у плед загарнуцца сапраўды і рэзервы Пачухаць весці. кота. Так. Я чакаў ліст. Ніхто не пісаў мне лістоў. Я не меў нікога блізкага, ані тут, ані ва ўсёй краіне, ані ў цэлым свеце. Я быў ужо старым самотным чалавекам. Ба, думаў я час ад часу. Не ўсе ж могуць мець блізкіх, гэта натуральна, а самотныя людзі таксама патрэбныя, каб іншыя разумелі, якая страшная рэч самота, і намагаліся яе пазбегнуць. Але ліст я чакаў усё адно. Я ведаў, што ён ніколі не прыйдзе, але няўжо ніхто на гэтым свеце аднойчы не захоча напісаць мне ліст? Мне гэта здавалася немагчымым. Нават самыя нешчаслівыя людзі ніколі не вераць у беспрасветнасць свайго няшчасця. Ім патрэбная маленькая шчылінка, каб дыхаць. Гэтаксама бадай што і з самотнымі. Мы заўжды маем маленькае акенца, праз якое кагосьці выглядваем. Я чакаў ліст. Дом, у якім я займаў да смешнага малы пакой, быў адным з старых дамоў на прадмесцях нашага горада. Гэта быў дом са счарнелымі сценамі, стаптанымі прыступкамі і зялёным ад вільгаці дваром. На даху гэтага дома некалькі падлеткаў збудавалі галубятню. Малодшыя хлопцы гойсуюць па двары гуляючы, колькі я сябе памятаю, адну і тую ж гульню у злодзея і паліцэйскіх. Дзяўчаткі скачуць праз скакалку і варожаць на папяровых фігурках. Улетку на сонцы спяць тоўстыя каты, заўжды пахне капустай і мокрай бялізнай. Час ад часу дворнік напіваецца і грае на гармоніку. Тады дзеці збіраюцца вакол яго ў колы і глядзяць, як спрытна бегаюць па клавішах ягоныя зызлыя пальцы. А адзін лысы абіўшчык мэблі высоўвае праз акно галаву і просіць: «Сыграй Кларысу, Францішку». Тады дворнік кідае на яго поўны салодкага задумення позірк і грае гэтае сумнае і дзіўнае танга. Дзень тут пачынаецца рана. Палова жыхароў дома працуе ў гісэрні непадалёк і ўжо з 5:00 раніцы тупае па прыступках. А 7:00 абодва краўцы запускаюць свае машыны. Шавец страшным басам сварыцца на памочніка. Дарэшты рудога ўладальніка, падобных да кажаноў вушэй. І, як сцвярджае шавец, нашчадка крытына і савы. У абіўшчыка грухочуць малаткі. У аўтамайстэрню завітваюць першыя таксоўкі. Дворнік пазяхае і, падцягваючы нагавіцы з мятлой, выходзіць на двор. Тутэйшае жыццё мае адно аблічча. Паштальён, пан Галымбёўскі, з'яўляўся тут каля апоўдня. У гэты час усе кухаркі ўжо спявалі, усе кілімы былі выбітыя, і з кожнага акна далятаў водар абеду. Ужо здалёк я бачыў, як на сваім хісткім ровары набліжаецца паштальён. Адной рукой ён трымаецца за руль, а іншай выцягвае са сваёй вялізнай торбы ліст. Тады ўсе спускаюцца ў двор, бо паштальён, так як і я, стары чалавек, і яму цяжка караскацца па стромных прыступках угару. Ён чапляе на нос акуляры і чытае прозвішчы: Семянткоўскі, Яшчык, Маліноўска. Усе атрымліваюць свае лісты і сыходзяць. Тады я пытаю: «А для мяне няма нічога?» «Не», адказвае паштальён, «сёння для вас нічога няма, мо заўтра будзе». «Паглядзіце яшчэ раз, прашу я, вы ж ведаеце, як бывае, часам забудзецца. Часам здаецца, што нічога ўжо няма, а потым выпадкова выяўляецца, што нешта ўсё ж засталося. Паверце мне, так напраўду бывае. Калі ласка, зірніце яшчэ раз». Паштальён лез у торбу, але ягоны твар выражаў бязмежны сумнеў. Ён доўга корпаўся, а потым казаў: «Не, сёння для вас ліста не было. Мо заўтра будзе. Вы чакаеце?» «Так», адказваў я, «чакаю. Вядома, я чакаю. Мне павінен напісаць адзін чалавек, а ён жыве вельмі далёка адсюль. Ведаеце, калі жывеш далёка...» «Ясна», казаў паштальён, «мае родныя таксама жывуць вельмі далёка адсюль. Вы нават уявіць сабе не можаце, як далёка. Нічога не паробіш, давядзецца вам пачакаць. Мо заўтра прыйдзе ўрэшце ваш ліст». «Я буду чакаць», казаў я. «Гэты ліст дакладна мне прыйдзе. Вы толькі будьце уважлівыя на пошце. Я вас вельмі прашу, буду чакаць». «Так трэба», адказваў паштальён, «бо хтосьці заўжды чакае нейкі ліст». Ён салютаваў мне і з'язджаў. Мы бачыліся штодня цягам доўгіх гадоў. Улетку ён прыязджаў у ваўрэлы і соп, як паравоз. Узімку яго прыгожыя вусы застывалі ад лёду. Увосень ён быў сумны і прыгнечаны, мокры ад дажджоў, а ягоны ровар быў страшна залеплены брудам і пакрыты ржавымі плямамі. Увесну ён, відаць, першы ў нашым горадзе расшпільваў кашулю, і я бачыў сівыя і надзвычай густыя валасы на яго худых грудзях. Мінула шмат вёснаў. Памочнік шаўца адкрыў уласную майстэрню, ажаніўся, і я з 10-го падворка чуў, як гэткім жа басам ён мацюкае свайго памочніка. Хлопцы, якія некалі гулялі тут у злодзея і паліцыянтаў, цяпер служылі ў войску і адтуль пісалі кароткія хаатычныя лісты дзяўчатам, якія скакалі некалі праз стракатую скакалку, а цяпер выраслі высокімі, хадзілі ў квяцістых сукенках і суха выгаворвалі сваім маці, што іх меркавання пра шлюб ніхто не пытаў.
Вартаўнік стаў глухаватым і блытаў цяпер тонны дзіўна ад танка, а абіўшчык усё часцей трапляў малатком па ўласнай руцэ. Я пытаўся, ці ёсць для мяне ліст. Не, адказваў паштальён. Сёння, шаноўны, не было нічога, мусіць, заўтра прыйдзе. Вы добра праверылі, пытаўся я. Паштальён рабіў абражаную міну і адказваў. Я заўжды правяраю добра, шаноўны, вы мусіце пачакаць. Вядома, адказваў я буду чакаць. Так трэба, бо хтосьці заўжды чакае нейкі ліст, яны прыходзяць па-рознаму. Часам людзі пішуць здалёк, часам ліст трэба чакаць доўга. Я крыўдаваў. Крыўдаваў на ўсіх жыхароў гэтага дома, якія атрымліваюць лісты. Я ненавідзеў іх твары ў момант, калі яны забіралі з рук паштальёна свае лісты. Мне здавалася, што словы з тых лістоў забралі ў мяне, яны належаць мне, гэта я мушу іх чытаць, плакаць над імі або смяяцца. І што толькі нейкім непасціжным мне чынам. Лісты трапляюць у чужыя рукі, у той час як так напраўду кожны з іх належыць мне. Я згадаў усіх людзей, якіх ведаў у жыцці, у маёй душы ўваскрасалі старыя прыяцелі, кароткія хвіліны сустрэч з тымі, чые твары я ўжо не магу сёння згадаць. Я шмат думаў пра адну жанчыну, якую моцна кахаў у 20 гадоў. На доўгія дні мой розум заняло аблічча аднаго чалавека, з якім я некалі шчыра сябраваў, і мне здавалася, што гэты чалавек мне напіша. Я нават дасягнуў свайго кшталту цудоўнай упэўненасці, што ў любы дзень магу атрымаць ад яго ліст. Ува мне ажывалі добрыя і дрэнныя імгненні, якія мы прабавілі разам, сваркі, прагулянкі, начныя размовы, абмеркаванні і прызнанні. Я выклікаў з велічыні яго жэсты, словы і усмешкі і ведаў, хто гэта ён, менавіта ён напіша мне ліст. Гэта працягвалася досыць доўга, а потым я зразумеў, што чалавек гэты памёр шмат гадоў таму, і я сам кінуў першую жменю зямлі на ягоную труну. От так. Лісты, якія прыносілі сюды, кралі ў мяне. Я гэта адчуваў, я стары чалавек. Кожны дзень са здзіўленнем я вітаю на небе сонца, бо ведаю, што блізка ўжо мая смерць. Ведаю, што калі б урэшце я атрымаў ліст, я не паміраў бы самотным. Я ненавідзеў людзей, якія атрымліваюць лісты. Гэта быў інстынкт чалавека, які адчувае шчасце іншых, а сам не можа да іх прытуліцца. Пакутлівы інстынкт любові і нянавісці. Што яны робяць з гэтымі лістамі, думаў я. І навошта ім наогул лісты? У іх ёсць дамы, дзеці вакол іх круціцца, мноства людзей, а я чакаю толькі ліст. Я ўжо ведаў, хто і ад каго ў камяніцы атрымлівае лісты. Ведаў, што адна рудая дзяўчына, якая так ахвоча паседжвае з кніжкай на балконе, атрымлівае лісты ад нарачонага. Ён піша ёй з вялікага далёкага горада. Лісты ягоныя прыходзяць у блакітных канвертах. На кожным аркушы ён малюе кружок там, дзе пацалаваў паперу. Дзяўчына падносіць кружкі да вуснаў і усміхаецца. Задзірысты спадар ва ўзросце па прафесіі бухгалтар жыве на другім паверсе, усе нядзелі ходзіць па кватэры ў кальсонах. Атрымлівае лісты ад свайго брата, таксама бухгалтара. Яны пішуць адзін аднаму выключна па прафесійных пытаннях. А хайна як мышка старая атрымлівае лісты ад сына з войска. Яна ўжо кепска бачыць, і менавіта я чытаю ёй гэтыя лісты. Старая хліпа і заўжды паказвае мне фотаздымкі сына. Гэта вялікі і прыгожы хлопец. Старой вельмі шкада, што яго ў войску пагалілі. А яна не мае ягоных валасоў, яна з дзяцінства захоўвае сынавы валасы. А мне лістоў ніхто не пісаў. Я пытаўся. Ці ёсць што для мяне? Не, адказваў паштальён. Сёння не было нічога, мо заўтра будзе штосьці для вас. Трэба пачакаць. Урэшце заўважыў, што паштальён пазбягае мяне, не глядзіць мне ў вочы, хутка развітваецца і рэзка адказвае на мае пытанні. Я не ведаў чаму, вельмі напужаўся, бо паштальён быў адзіным чалавекам, які мог аднойчы прынесці мне надзею. Я не ведаў чаму і баяўся паглядзець у твар гэтаму чалавеку. Зразумеў усё толькі тады, калі выпадкова пачуў яго размову з адной жанчынай. Ён казаў, я не магу ездзіць да гэтага чалавека, ён так чакае гэты ліст, я не прыношу яму надзеі. Вы ведаеце, што такое не прынесці чалавеку надзеі? Гэта горш, чым асляпіць яго і забіць. Я ведаю, што ён чакае гэтую надзею і чакае яе ад мяне. Я не магу з ім размаўляць. Я адчуваю, што сам не павінен жыць. Чаго вартае ўласнае жыццё, калі ты не прыносіш людзям надзеі? Праз колькі дзён паштальён прывёз мне ліст. У той дзень ён ехаў па крывым бруку нашай вуліцы вельмі імкліва. Гукаў мяне ўжо здалёк, а потым нецярпліва расштурхаў іншых і ручыў мне ліст. Дастаў з торбы пляшку віна, працягнуў мне і сказаў: «Трымай, шаноўны, бутэльку». Я купіў гэтае віно і сказаў сабе, што мы вып'ем яго разам тады, калі прыйдзе гэты ваш ліст. Пасля працы я зайду да вас, і мы яго вып'ем. Гэта будзе добрае віно, старое віно. Але чаму вы плачаце? Халера яго бяры, сказаў я. Халера, ці ж вы не ведаеце, што хтосьці заўжды чакае нейкі ліст? Я адкрыў яго, доўга глядзеў на чародкі літар, што скакалі ў мяне перад вачыма, перш чым усё склалася ў нейкі сэнс. Не перарывай ланцужок шчасця, чытаў я. Перапішы гэты ліст 10 разоў і дашлі яго сваім знаёмым.
У кожны канверт пакладзі 2 злотыя, не перарывай ланцужок шчасця. Я апусціў руку і аслупянелым позіркам глядзеў на паштальёна. Галоўнае, што вы дачакаліся, сказаў ён. Гэта найважнейшае. Я прыйду да вас пасля працы. Ён сеў на ровар і паехаў. Дзякуй вялікі. Слухаючы, пабачыў яшчэ дадатковыя сэнсы, якіх не расчытаў, чытаючы. Я пару разоў чытаў і больш салідарызаваўся, трэба сказаць, з чалавекам, які чакаў лісты. І ў мяне атрымлівалася такая гласкаўская петля. Яшчэ адна. Ты чакаеш ліст ад таго ж, каму жмень на труну кінуў, і справа выглядае безнадзейна. Нічога не можна змяніць у гэтым свеце. А з іншага, сёння я цябе слухаў як бы вушамі і вачыма паштальёна. Я за паштальёна. Вось. Я думаю, што перакладчыкі, безумоўна, паштальён, але пісьменнікі не толькі чакаюць лісты, але і паштальёны. Як бы гэта сказаць, можна лічыць гэтую канцовачку фірмовым, хласкаўскім разбурэннем ілюзій, а можна поверыць паштальёну ў тое, што ў любой сітуацыі ты можаш працягнуць ланцужок лістоў шчасця. Чым літаратура у самыя паганыя, самыя безнадзейныя часы займаецца, часам між самагубствам і алкагольнай інтаксікацыяй. Дзякуй гласку, што ён быў і ёсць. Абдымаю наколькі. Перадай мне, дарэчы, кніжачку назад. Возьмите, вот так вот. Дзякуй. Нагадваю, шаноўныя гледачы, чытачы, зірніце на каментары пад нашым відэо. Я спадзяюся, там будуць спасылачкі, як праз інтэрнэт набыць Марка Гласку. Дзякуй вялікі, Марыя Александровна, за сваю працу і за гадзінку натхнёных размоваў, чытанняў. І мо не апошні раз будуем гэтыя паветраныя масты у нашым самым весёлым у гэтыя непростыя часы санаторыі. Парафразую вобраз, які ў нас сёння круціўся. Дымаю. І дзякуй, дарагія калегі, што вы нас слухаеце і чытайце Гласку, чытайце польскую літаратуру перакладах, беларускіх перакладах. Не перерывайте, калі ласка, ланцужок шчасця. І будзе нам шчасце. Всего доброго.